Дадзеныя апытання сведчаць, большасць насельніцтва праваахоўным і кантралюючым органам давярае, прычым найбольш высокі ўзровень даверу да пракуратуры 78%. Не ў апошнюю чаргу дзякуючы мерам, якія прадпрымаюцца па паляпшэнні крымінагеннай сітуацыі ў самых розных сферах, уключаючы эканамічныя злачынствы. Асаблівая ўвага ў гэтым плане прадпрыемствам, якія маюць значную запазычанасць за пастаўленую прадукцыю. Вярнуць усе сродкі пакуль не атрымалася, але на Гомельшчыне гэты паказчык адзін з лепшых у Беларусі. В прошлом году органами прокуратуры в экономические суды области, республики и также, скажем так, сопредельных государств прокурорами направлено свыше 570 исков и заявлений в порядке приказного производства на сумму свыше 400 миллиардов рублей. Свыше 150 миллионов рублей Российской Федерации, 150 тысяч долларов. Сярод пытанняў, на якія прапанавалі адказаць жыхарам краіны, сітуацыя з карупцыяй. На думку 43% рэспандэнтаў, яе ўзровень будзе зніжацца. Пры гэтым найбольш аптымістычнымі аказаліся жыхары Віцебскай і Гомельскай абласцей. Разам з тым 11% апытаных прагназуюць рост карупцыі. Абвінительны прыгавор в адношэнні аднаго з руководзіцелей структурных падраздзялення строительной организации. Обвинялся он в получении взятки. Дело рассмотрено. Вынесен приговор обвинительный. Он приговорен, если не ошибаюсь, к 5 годам лишения свободы. Вот сумма взятки, с которой он был пойман, это составляла 3000 долларов. Насуперак думкам некаторых рэспандэнтаў праведзенага апытання, ў пракуратуры Гомельскай вобласці перакананы, што змагацца з карупцыяй можна. Асабліва, калі прымаць папераджальныя меры. Тым больш, што праваахоўнікі сёння добра ведаюць, на якія сферы неабходна звярнуць першачарговую ўвагу. Я не скажу, што в паследняе время увеличилось количество коррупционных преступлений в сравнении с предыдущими периодами. Примерно на том же уровне, год от года, где-то больше, где-то меньше. Но вместе с тем хочу сказать, что прокурорские проверки соблюдения антикоррупционного законодательства стали, наверное, более эффективными. Мы больше выявляем фактов, которые указывают на возможности зарождения коррупции в тех или иных проверяемых отраслях. Олег Сентюров, Сергей Нігеревич, Євген Макіїнка, телерадіокомпанія «Гомель».